Темная, темная ночь. Холодно, зимно. Усё зраблю завтра. Калі ласка, не трэба мяне будзіць, вельмі спаць хочацца. Ой, что такое? Ужо раніца? Не можа быць! Як же так проспаў? Лесик. Ой, і вы ўжо тут. Доброго ранку усім! Лесик, салют! Лесик, ну что с тобой? Ну чему ты не вітаешься? Мне соромно. Соромно? О, а за что? Кася, я проспал, Кася. Кася, Лесик, доброй раницы. Вітаю вас, девчонки и хлопчики. Привитание, Ваня. Лесик, а что с тобой? Кася, а что с нашим Лесиком? Ему соромно. Ого, за что? Ой, за то, что он проспал. Проспал? Ага. Ну и что? Як, ну и что? Вось так, гэта з любым можа здарыцца. З любым? З кім заўгодна. Ой, як же мяне гэта цешыць. Значит, усе маюць права прасыпаць. Не, злоўжываць гэтым нельга. Усё трэба рабіць своечасова, не спазняцца, не прасыпаць, выконваць усё, што паабяцаў. Так робяць культурныя і выхаваныя асобы. Такие, як я. І я. А за тое, што праспаў, я прашу прабачэння. Ну што, Кася, прабачаем Лесіка? Так, прабачаем. Вось і выдатна. Давайте зараз мультфільм глядзець. Давайте. Ваня, а что ты робишь? Зараз усё патлумачу. Ваня, ну скажи, что это у тебя? Слухайце уважліва загадку і адгадайце яе. Ну, загадвай. Ён над вуліцай сядзіць, ён на вуліцу глядзіць. Як зелёным заміргае, пераходзіць дазваляе. Жоўты знак перасцярогі, уцякай хутчэй з дарогі. Як чырвоным загарэцца, трэба тут жа прыпыніцца. Светлофор! Правильно, гэта светлафор. Вельмі важны прыбор на дарогах. І дзеці, і дарослыя павінны выконваць усе яго прадпісанні. А мы так заўсёды робім. І я. А ці ведаеце вы, што азначае слова светлафор? Ну, святло. Ну, тое, што свеціць. Правильно, светлафор носьбіт святла. А чаму менавіта такія колеры мае светлафор? Ого, якое складанае пытанне. Лесик, ты ведаеш? Зараз подумаю. Ай, думай, ну толькі хутчэй. Нічога ў галаву не прыходзіць. А давайте у наших гледачоў запытаемся. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы ведаеце, чаму светлафор мае менавіта такія колеры? Вы напишите нам, ну, калі ласка. Мы вельмі будзем чакаць ад вас адказы. Пишите нам на адрес 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. А можете и на электронную пошту написать. Наш электронный адрес вы зараз бачите на своих экранах. Ой, зараз давайте крыху адпачнем. Кася, ты уже стомилась? Не, просто... Что? На мультфильм вельмі паглядзець хочется. Якая хитренькая. Буде зараз і табе мультфільм, і усім нашим глядачам.
У мяне ўсё гатова. Будзем гуляць у словы. У нас ёсць галоўнае слово. Гэта сонца. Шукаем у ім новыя словы ці дадаём па адной літары і з іх дапамогай утвараем новыя словы. Хто першы? Я. Давай. Так. О, нос! Нават літары дадаваць не прыйшлося. Малайчына, ты ўтварыла слова з 3 літар. Лесік, далей ты. Нож. Нож. Залічваецца таксама 3 літары. О, сок! Ёсць. Таксама 3 літары. Конь. Здорово. 4 літары. О, цар! Ой, якое слово! Выдатнае. 3 літары ў тваёй скарбонцы, Кася. Рак. О, ведаю! Кара! Якое слово добрае? 4 літары. Рака. О, Таксама 4 літары залічана. ой, усё. Что? Я стамілася. І я скажу шчыра таксама. Але вы просто выдатна придумывали новые словы. Малайцы, не кожны дарослы так зможа. А прыз? Прыз нам які-небудзь за гэта будзе, а? Абавязкова. Правда? А я калі-небудзь хлусіў? Ніколі. І вось ён прыз. Дзе? Дзе прыз? Сюды глядзіце, мультфільм ужо пачынаецца. Ой. Вось і надышоў час развітвацца. Ой, жадаем усім выдатнага дня. Поспехаў і новых адкрыццяў. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку. У нашым добраранку! До сустрэчы! З мішкам Тотом. Ліска і Янка. Раз, два, три, 4, 5. Гей, сябры, хутчэй гуляць. У вандроўку, калі ласка. А яшчэ раскажам. Сны чароўныя згатуем. І ад суму уратуем. Вельмі вас чакаем. Кожны дзень.